Вітаю ўсіх. Я Кірыла Калеснік, і гэта умоўна геніяльнае шоу. Шоу, у якім смешныя адказы каштуюць амаль столькі ж, сколькі і правільныя. Шоу, у якім вы можете даведацца трошкі больш пра Беларусь, і шоу, якое мы лічым умоўна геніяльным. І гэта наш 7-й выпуск! Умоўна геніяльнае шоу. Калі разумна не жартуеш, на шоу прыйшоў. Умоўна геніяльнае шоу. У меня тут написаны добрый пачатак, зараз вам зачитаю. Сёння мы маглі б ці рабіць даўгунец. Мы маглі глядзець на прагулку Шагала. Мы нават маглі пісаць пра любоў Караткевіча і коцікаў у стілі фуры. Але лёс склаўся так, што вы мяне адцягнулі ад гэтага ўсяго, і мы сёння тут. Прадстаўлю нашых сённяшніх гульцоў. Вось людзі, якія атрымалі вышэйшую, нават найвышэйшую адукацыю, але ўсе мы ведаем, хто высока лётае, той гучна адмаўляецца быць аператарам дронаў. Сустракайце нашы сённяшнія гульцы. Новая крывя, былая настаўніца ангельскай мовы. Таму сёння, спадзяюся, мы даведаемся how much details, які фабрык. Александра Белая. Hello. Hello. Наш сталы гость, аматар героя мечэй магіі 5. Таму давайте пачакаем 3 хвіліначкі, ёй трэба першапачаткова пабудаваць капітолій. Алена Дзяркач. Вітанкі. Стендап, да імпроў-комік, тройчы пераможец турніраў па батлавай форме імправізацыі, маміна гордасць, бо любіць на адлегласці значна лягчэй, Ілля Шлімакоў. Вітаю! Я насамрэч не ведаў, што ў мяне вышэйшая адукацыя ёсць. Найвышэйшая. Найвышэйшая, вось. Ну, разумееш, ты не... Усе коучы кажуць, што ты павінен выміраць сябе адносна сябе самого. І вось тая адукацыя, якая ў цябе ёсць, яна найвышэйшая для цябе. Дзякуй. Колькі грош трэба заплаціць за сеанс? Ды проста адсмокчыш. Так. Звычайна. Каб мяне трошкі парадаваць, раскажыце, калі ласка, што добрае у вас было за гэты тыдзень. Да мяне прыйшла котка у мой пакой, у ложак. Гэта у цябе ёсць котка? У меня ёсць котка, так. Не, гэта рэальная котка, у меня есть фотаздымкі на маём OnlyFans. OnlyCats. Гэта і... Да, вось, да мяне у пакой, у ложак прыйшла котка, і ўпершыню яна за мною спала усю ноч. Вось. Не, ну гэта флекс. Ты залішыў сваю цнатлівасць кашачую. Так. Просто дагэтуль яна гэтага не рабіла, таму што яна дзікая, я взяў яе з вуліцы. Вуліца так і называлася, дзікая вуліца. Вуліца імя вуліца. І вось яна ўпершыню прыйшла, і мне вельмі было добра ад гэтага. Яна мяне прызнала. Ты не поверишь, але я хотела сказать литерально то же самое. Нет, просто такая... Вы спите у адным ложку, мы зразумелі, добра. Вось моя дзяўчына Мы здзівіцца. усе трое. Все трое так. І ты. Чаму вы На мяне коўрык. не пазвалі? Так, што ў цябе добрага? Кроме кошки, давай. Бля. Звычайны дарослы чалавек, нічога добрага, так? Не, з добрага, насамрэч, да нас прыязджала сяброўка, і мы схадзілі на канцэрт грузінскага хору. І там былі... Грузіны. Да ладно. Там былі грузінкі. О, І яны вадзілі карагоды і спявалі. у Грузіі таксама водзяць карагоды? Я ніколі... Я шчыра кажучы, Ну там ёсць яшчэ такі прышпіл, што ёсць такія песні-пераклічкі, то бок адзін бок нешта даносіць, потым іншы ім адказвае. А потым на кагосьці даносяць, а потым ім... не, чакайце, гэта іншай краіны традыцыя. Паблытла краіну. Так. Бывае. Да, але ну я была дагэтуль на канцэртах грузінскага хору, але вось толькі мужчынскага. Было цікава пачуць жаночыя галасы. І як? Спадабалася? Кайф. Перад пачаткам нагадваю, цісніце, калі ласка, падабайку цяпер, альбо калі вы будзеце праглядаць гэтае відэа, падпісвайцеся, таму што гэта ўсё можа дапамагчы і паказаць нам, што наш праект актуальны. Першы раунд у нас нулявы. Раунд бліц. Ён разагревачны, балы за яго вы атрымліваць не будзеце. Я задаю вам простае пытанне. Адзіная ваша задача не адказваць на іх правільна.
3, 2, 1. Якая мова лічыцца мовай дыпламатыі? Сексуальная. Як называецца чалавек, які піша вершы? Беспрацоўны. Якая кніга з'яўляецца самай прадаваемай у свеце пасля Бібліі? Гарри Поттер. Што такое дэдлайн? Калі паміраеш? Остання путь. Остання путь. Які прадмет дапамагае вымяраць куты? Пакута. Як называецца музычны калектыў з мноства інструментаў? Виагра. Што такое чорная дзіра? Сшытак. Дзякуй, што ты адказаў менавіта гэта. Які напой найбольш папулярны ў Англіі? Слёзы. Як называецца гадавіна вяселля праз 50 гадоў? Дедлайн. А дэдлайн гэта? Калі паміраеш? Карацей, пасля 50 гадоў шлюбу ты паміраеш. На гэтым мы і скончваем як вынік. Першая рубрыка ў нас называецца «Мы ведаем лепш». Вы пачуеце пытанне, на якое эксперт даў свой адказ. За адгаданы варыянт вы атрымаеце 2 балы, за смешны +1. Напрыканцы мы абяром з тых варыянтаў, што вы прапанавалі, яшчэ адзін удалы альбо смешны. І за гэта мы дадзім вам яшчэ 2 балы. Сексолог назвала 3 словы, якія небяспечныя для мужской эрэкцыі. Што за словы? Мусіх, это ты? Сынок. 3 разы сынок, сынок, сынок. Добра, +бал. Я Сынок, ты што пакідаю робіш? 2 астатніх. У маём адзенні. Гэта ўжо сказ. Флэшбэкі. Аднойчы Эрнеста Хемінгуэя попросили написать. Самы кароткі сумны расказ. І застаўся Ілля толькі ў жаночым абутку. Скажи Добра, упэўнена, я не да, ведаю, было. каму +бал. Давайте і Саша, і... Да мне не трэба. У тебе, калі у тебе есть сукня, так вядома, тебе уже нічога не трэба. Гуте, папа, гуте. Першае слово гэта маленькі. Другое дарослы. І трэцяе няхай будзе не туды. Па-першае, гэта 2 слова. Па-другое. Па-другое, у тебе нейкі набор каталіцкага святара. Маленькі, дарослы, не туды. Ты не маленькі, ты дарослы. Ой, не туды. Я не дам тебе бал за педафілію гэтым разам, выбачай. Да, это не Яны скончыліся мінулым разам, усе твои балы. Мусіх, это ты? Коллеги, доброй раніцы. Мне падабаецца, што менавіта, ну, іх шмат. +бал. Зноў працаваць. Бабуля, што гэта? Зноў свае кабачкі прывезла на мяне. Я не буду іх браць. Які жах, +бал. Падабаецца, працягвайце. Гуте, папа, гуте. Флюггенхае. Шо? Флюггенхае. Флюгенхае, стоп слова. Флюггенхае. З таго фільму. Гэта не фільм. Гэта жыццё. Гэта жыццё. Гэта наступная самая прадаваемая кніга пасля Бібліі. Вось. Евратур. Не гэтае слово? Іх 3. Іх 3. Ну давай, вось Флюгенхайер, што там яшчэ? Хендехох. Хендехох і мандавошкі. Швайны. Швайны. Добра, +бал. Дзякуй. Мусіх, это ты? Платите за проезд. Я нават не буду запытваць, над чым там праезд. Добра, +бал. Зноў працаваць. Пачынаецца аварыйная пасадка. Калі ласка, убярыце дзяцей. Спачатку маску на дзяцей, потым на сябе. Добра, +бал. Гуте, папа, гуте. Усё добра? Не хвалюйся.
4 словы. 4 словы. Ілля, глядзі, калі я казаў пра вышэйшую, Найвышэйшую. найвышэйшую для цябе адукацыю, я трохі пагарышыўся. Яна не была матэматычнай. Таму я звярнуў увагу на гэта. Матэматыка ўсё ж такі павінна была быць у тваім жыцці. Калі ласка, наступным разам займіся. Так, гэта неяк звязана з мужчынамі. Ці звязана мужская эрекцыя з мужчынамі? Не. Што за 2026 год уже. Што за бздура? Вядома, не. А з Югаславіі? Яна так жа развалілася, як эрекцыя некаторых мужчын. Але гэта нармальна, хлопцы, калі такое адбываецца, заўсёды ёсць людзі, якія вам дапамогуць. Каталіцкія святары. Зноў Давай. працаваць. А покажи пашпарт. Пісю. Покажи пісю. Пісю покажи. Покажи пашпарт. Покажи пашпарт. А ён скончыўся ў 26-м, і ўсё, і сразу упал. І да, было такое. Гуты, папа, гуты. Ты лох, але адказ іншы. Ну, паспрабуй атрымаць свой бал. Давай. Не, ну мы адказваем. Давай. Ты лох. Давай. Мусі, гэта ты. Ён лох, цябе плюс бал. Гуты, папа, гуты. Давай Давай. сябраваць. Дзе трэцяе слово, Ілля? Так я, мабыць, знайду 2 зараз. Или мне вот Мне здаецца, толькі ты 3 можна адказваць. Ты Не, добра, бярэш да. Кірыла Давай з морам. Цябе я дазваляю страчваць эрекцыю ад чаго заўгодна. Давай. Карацей, давайте трэцяе слово. Мацней. Гуты, папа, гуты. Мацней. Не трэба мацней. Амаль. Ну, не спыняйся. Мацней. Парта. Партыя. Поднажмём. Поехали. Портал Метро са спасылкай на сексолагаў і псіхатэрапеўтаў паведамляе: не спыняйся мацней. Гэтыя 3 словы здольны не толькі не распаліць агонь, а наадварот рэзка яго патушыць. Нават да страты эрекцыі. Ёсць якийсь варыянт, які вы хацеце дадаць? Вось якія 3 яшчэ словы вы лічыце небяспечнымі для мужской эрекцыі? І гэта ўсё. А ён працягвае як фокус. Гуты, папа, гуты. Давай зараз я. Вось так. Давай зараз я. І ўсё, мінус эрекцыя. Можно свой вариант? Калі ласка. Настя не приехала. Настя не прыехала, эрекцыя страчана. Ваш варыянт. Не трэба палец. Добра. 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 Обманули дурака на 4 кулака. Добра. Ёсць нешта, што вам падабаецца? Альбо 2 балы адыходзіць? У іншы свет. Добра, давайте поаплодируем им. Плюс 2 баллы кому? Ну, верагодна, Ілле, раз ён сказал, правильный адказ быў. Ад цябе? Ну, с подказкой так. С подказкой так. Ну, нават с подказкой лічыцца. Дякую. Вось. Раунд фьючерсны. У пытанні гэтага раунда не будзе правільнага адказу, бо падзея ў пытанні яшчэ не адбылася. Таму за адказ можна атрымаць максімум 1 бал, прапанаваўшы смешны варыянт. Але мы яшчэ абяром найсмешнейшы варыянт, спадзяемся, гэтым разам абяром, і дадаткова дамо за яго яшчэ 2 балы. То бок 3 атрымліваецца. Ілля, опять ты. 3 гэта сколькі? Это 1, 1, 1. На лічэнне. У Беларусі пройдзе конкурс на званне найлепшай бабулі краіны. Якія выпрабаванні павінны чакаць удзельнікаў? Зноў працаваць. Ну, якая бабуля зможа раней за астатніх устаць у паліклініку?
Я лічу, што яны, ведаеш, сёння вось абмяркоўвалі, што яны о 6 гадзіне яны проста спаўняцца ў аўтобусе. Уже у паліклініцы. Не, у аўтобусе, таму што там яшчэ трэба нахаміць. Вось, і яны там спаўняцца, і яны не ўстаюць, яны не лажацца, яны як крыперы. Яны проста ёсць у некаторых лакацыях у пэўны час. І таксама квадратныя. Гуты, папа, гуты. Вось меня удохновили на отказ. Якая бабуля раней за астатніх памрэ? Я чакаў раней за Сталіна памрэ. Мусік, гэта ты? Хто хутчэй за ўсіх звяже швэтар? Мгм. Гуты, папа, У гуты. якой бабулі хутчэй з астатніх з'явяцца унукі? Яны і так удзельнічаюць у гэтых выпробаваннях. Ты Ну так можна Да быць цябе- бабулей да без цябе не унукаў. прыходзяць. Мусік, гэта ты? Якая бабуля будзе маць самы шыкоўны просто ансамбль для пахавання? Ну, вось там касцюм. Лайк плюс бал, падабайка. Самае шыкоўнае месца на могілках. Каля Караткевіча. Гуты, папа, гуты. Якую бабулю хутчэй з астатніх з'есць воўк? Плюс бал. А выпрабаванне праводзіцца сумесна з Белавежскай пушчай. Прыязджайце. Зноў працаваць. Якая бабуля была на большай колькасці пахаванняў? Сярод сябровак. Так. І для гэтага створана спецыяльная сацыяльная сеть, Фейсбук? где ты замест гісторыі выкладаеш, які аккаунт дэактывіраваць. Выбачайце, у меня фантазія ўжо. Фейсбук аднакласнікі. Аднакласнікі, але плюс бал. Гуты, папа, гуты. А якая бабуля больш заробіць грошаў пры гандлі на вуліцы? Яны ж заўсёды нешта прадаюць. Да, моя фіялкі прадавала. Вось. Моя гераін, ну тебе. Ну выйграла твоя, ну выйграла. Плюс бал. Дзякуй. Зноў працаваць. Якая бабуля зможа устаяць перад большай колькасцю махляроў? Яўна не тая, што з прозвішчам Доліна. Добра, плюс бал. Гуты, папа, гуты. Якая бабуля лепш за астатніх накорміць сваіх унукаў? А як якасныя і колькасныя паказальнікі будуць здымацца? Ну, унукі такія: о, бабуля, я наеўся. А это был крысіны яд. У якой сям'і выраслі? Мусік, гэта ты? Я ўжо крынжую, калі гэта кажу, якая бабуля патопіць больш за ўсё кацянят. Плюс 1. Я думаю, што там будзе і плюс 2 яшчэ. Не трэба. Ці можаш ты перабіць гэтую стаўку? Гуты, папа, гуты. Ну, якая бабуля лепей всіх ператварыцца ў бабку? У ежу. Бабуля, бабка. Зараз Кірыл ператварыцца ў бабку. Было б файна. Ладно. Плюс бал за каламбур. Добра. Які варыянт вы лічыце самым найсмешным? Можете казаць просто. Я не ганаруся гэтым варыянтам, але дзякую. А я ганаруся. Плюс 2 бала за кацянят. Раунд інверсаваны. Вы пачуеце адказ, а не пытанне. Ваша задача адгадаць першапачатковае пытанне. Як заўсёды, смешны варыянт атрымлівае 1 бал, правільны плюс 2. Адказ. Сабака сутулы. Мусік, гэта ты? А хто там ідзе?
Ага. Угу. Добре. Плюс бал. Гуте, папа, гуте. Падкажыце, калі ласка, як называецца гэта страва? Собака сутула? Так, это блюдо корейской кухни. Мне соромно стало посередине того, як гэта кажу. Зноў працаваць. Так, хто рабіў гэтую задачу? Ну, за Асаніна на собаку сутулу. Рабіў штучны інтэлект, хутчэй за ўсё. Праприетарны шыі сабака сутулая. Гэта новая мадэль. Да гэтага быў гэта жырафа звычайная. Дахадзіла вельмі доўга. Гуте, папа, гуте. Каго ніколі не клічуць на сабачае вяселле? Я ведаў, што ты гэта скажаш. Сабак сутулы. Гэта я пра цябе, не пра адказ. Плюс бал. Зноў працаваць. А хто гэта ў люстэрку? Собак сутул. Плюс бал. Мусік, гэта ты? Як звалі вашага пакойнага мужа? Собак сутула. Пройдемте. Плюс бал. Люблю жарты пра былых. Гуте, папа, гуте. Як ты падпісан у бацькоў у тэлефоне? За асабістую гісторыю плюс бал. Зноў працаваць. Хто наступны да ветэрынара? Собак сутул. Гуте, папа, гуте. Якая самая папулярная поза ў сексе? Собака сутулы мордой униз. Плюс бал. Давайте я открываю вам первые два слова, потому что первое вам не допоможет. На кого? На каго? На каго не працуюць тры словы, не рэкамендованыя сексолагамі? Собаку сутулу. Ён заўсёды з эрэкцыяй. Барбос. Ты думаеш, чаму ён такі сутулы заўсёды? Плюс бал. Барбос, хавай валыну. На каго хацеў перапісаць? Кватэру. Ну, Грамадзянін чаго? краіны Якой? вялікай. Добра. Правільны адказ, на каго хацеў перапісаць маёмасць беларус. Беларусам адказалі на пытанне, ці можна пакінуць спадчыну свайму сабаку. Як гэта робяць, напрыклад, зоркі у Катах-арыстакратах. У космосе. Так, добра, я не даб'ю. Адказ юрыста аказаўся даволі жорсткім. Не, жывёла не мае грамадзянскіх правоў. Добра, плюс 2 балы Іллі. Ілле. Наш чацвёрты раунд місіянерскі. Класічны раунд з класічнай сістэмай балаў. Вам трэба знайсці адказ. Выявілася, што адзін вядомы літаратурны герой паходзіць з Беларусі, але падказкі нібыта былі. Хто менавіта? Бураціна. Ты хочаш сказаць, што Ты беларусы... выпіць хочаш? Што? Ну, бураціна гэта напой такі. А я думаў, ты проста яе ў алкагалізме вінаваціш. Гэта тэст на ўзрост. Я не прайшоў, так? Зноў працаваць. Чапаліна? Вы чыталі штосьці, больш, чым дзіцячая літаратура? Не. Канешне. Гуте, папа, гуте. А ты які том чытаў? Я Сажжённый. другі. Так. Плюс бал Алені, плюс бал Ілле. Мусік, гэта ты? Джельсаміна. Гэта хто? З казак Джані Радары. Зноў казкі, добра, я зразумеў. Да. Увесь сэнс быў, што ён быў у краіне, дзе трэба было лгаць. І там, напрыклад, ружу называлі маркоўкай, маркоўку ружай, да адзначала не адзначала да. Ён жыў у Балгарыі. У Албані. Добра, дамоў. Гуте, папа, гуте. Ісус. Нарадзіўся ў гародні. Плюс бал. Не ведаю каму. Давай. Яму.
Не, ён забраў плюс 2 балы. Все нормально. Бог любіць троіцу. А, добра, тады нікому з вас не плюс бал, выбачайце, вы самі да гэтага дайшлі. Добра, яшчэ вельмі цікава, у мяне першая падказка, працягніце прымаўку. Кожны сам сабе ён, кожны сам сабе Ісус. Аллилуйя. Клічце Госпел. Так, это была подсказка зараз, да? Так, кожны сам сабе ён. Режиссер. Добра, давайте так. Хутчэй за ўсё, вы ведаеце яго разам з 2 калегамі. Разам 3 іх. Мусіх, это ты? Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. Усе беларусы. А чаму мы ведаем? Таму што калі воўк дае ўсіх беларусак, бабуль з Беларусі, ён пайшоў да парасят. Это правильный отказ? Так, вядома. Не, ну не 3 ж мушкецёры, ну там, ну ніяк. Капаеш ты ў правільным напрамку. Усё ж такі казкі. Так. Не свішчы, не будь разбойнікам, а то ён прыйдзе. Битлджус. Бітлджус беларус. Так, ладно, плюс бал. Так, ну, Колорад. Жук? Бітлджус, колорадський жук. Каларадскі жук. Родом з Беларусі. Даволі лагічна. Малайчын. Не свішчы, не будь разбойнікам, і ён не прыйдзе. Які самы знакаміты разбойнік у вас свісцеў? Разбойник Свистун. Амаль. Да падкажыце. Я ім ужо. забыла пачатак фразы. Разбойнік Свистун. Вось, чулі? Не. Давайте. Опа. Опа. Салавей-разбойнік? Так. І каго было 3? Богатыря. Богатыря. І які з іх вы лічыце беларусам? У вас 3 варыянты. Давайте. Кожны збярэ сябе аднаго. Ну, Дабрыня. Не Дабрыня. Ілля. Алёша. Ілля Шлемакоў перамагае. Так ён же муромец. З Мурома. Алёшенька. Знайшлі нейкія звесткі, што да таго, як я яго паралізавала на 33 гады, ён нарадзіўся дзесьці, ну, вось па былінах, знайшлі, што ён нарадзіўся дзесьці на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Так што, магчыма, Ілля Муромец, ён у нас... Потым эмігрировал у Муром. Яго перавезлі, судзячы, потому што да 33 год ён быў гэтым паралізаваным. Вельмі па-беларуску. Вельмі па-беларуску. Потым ён нешта там парабіў, а напрыканцы стаў камянём. Я лічу, што гэта даволі беларуская гісторыя. З'ехаў на заробкі. працу ў Расею, да, на заробкі. Там яго жорстка нагнулі. Кирпичный завод. Это Так, і знакаміты. павярнулі камянём у нырках. Добра, плюс 2 балы Ілле. Выбачайце. Я зачитаю вам пытанню, якім чагосьці не стае. Ваша задача прыдумаць і даслаць мне 2 варыянты. Адзін смешны, адзін правільны. Пасля гэтага мы паспрабуем адгадаць, які з гэтых варыянтаў правільны. Той, хто адгадае, атрымае 4 балы. Той, хто дасць самы смешны варыянт па меркаванню гледачоў, атрымае яшчэ 4 балы. І той, у каго атрымалася падмануць іншага гульца, атрымае яшчэ плюс 2 балы. Але гэтым разам мы трошкі ускладнім, а гэтым разам я дадам яшчэ фэйкавы адказ ад сябе. Жанчына з Гомеля паскардзілася на школу танцаў, бо яна перашкаджала ёй... Жанчына з Гомеля паскардзілася на школу танцаў, бо яна перашкаджала ёй галасаваць, здымаць тик-ток, вызываць сатану, перамагчы ў конкурсе на найлепшую бабулю, рабіць сальты ў заброшках, нараджаць, альбо карыстацца кампутарнай мышью. У вас есть час подумать? Мышью карыстацца. Мы абіраем смешны ці правільны спачатку? Правильно. Мышью карыстацца. Не, ну здымаць тик-ток. Галасаваць. Добра. Які варыянт вам кажется самым смешным? Заброшка. Сальто на заброшках. Добра. Тады хуценька, плюс 4 балы атрымлівае у нас Алена. Плюс 4 балы за правільны адказ атрымлівае Ілля. За падманутых гульцоў, Алена, ты адказала здымаць тик-ток. Правильно? Плюс 2 балы Ілле, а ты адказала галасаваць. Плюс 2 балы Ілле. Так, у мяне ёсць вынікі.
Геніальне шоу. Дык вось атрымліваецца, што перамагла зноў падла, скаціняка, хто ты там яшчэ? Сын года. Сын года. Чалавек года Віцебшчыны. Чалавек года Віцебшчыны Ілля Шлімакоў. Класічная рубрыка, у якой вы адгадваеце пытанне. Гэтым разам пытанне для вас такое. Магілёўскі канфіскат прадае даволі незвычайны для былых ва ўжыванні прадметы, але тыя, каму гэта патрэбна, дакладна знойдуцца. Што выставілі на паліцы? Адказвайце правільна альбо смешна, атрымаеце ад нас маленечкі падарунак. А на гэтым мы скончваем. Дзякуй вам. Подписывайтесь, падтрымлівайце нас на Buy Me Coffee і Patreon. Все спасылкі ў апісанні. Глядзіце, любіце і будьце разам вось з намі і такімі класнымі беларусамі. Гэта таго вартае. Дзякуй.